хлопца, інфантерибу, белліту, як мене многі називають, так, мої знайомі. І бачите, його вже нема. І тільки його, ось вчора я удзельнічав у імші по Святлане Курс, напевно, ведаеце. Гэта, ну, можна сказаць, з майго пакалення беларуска, якая, калі я ўжо пачынаў, пераваліўшы праз такі важны узроставы этап, ён важны на самай справе, бо не кожны з паэтаў даходзіць да гэтага рубікону, перавалу. Вось, і таму мне было цікава, як гэта яно пойдзе. І, аказваецца, нічога, ідзе, застаешся тым самым, можа, нават больш эмацыйным, можа, больш нават у параўнанні з маладосцю сваю энергію, свае пачуцці, эмоцыі стараешся выказаць, данесці, бо ведаеш, што ўжо вельмі прыстойныя гады, і трэба паспець. І што ў гэтай кніжцы можа быць цікавае для чытача? І што ў ёй ёсць цэнтравога? Гэта верш, які выпадкова ці не, ну, для нас, для людзей, гэта выпадкова. Вернікі, хто верыць у вышэйшыя сілы, ён можа сказаць, што так задумана было. І верш гэты трапляе роўна на 100-ю старонку гэтай кнігі, таму яго проста адшукаць. Шукайце 100-ю старонку, адкрываеце, і яго там знаходзіце. Я яго прачытаюся. Думаў, не чытаць, прачытаюся не вам гэты верш, агучу, паслухаю сам сябе, як ён гучыць. Я яго напісаў па, што называецца, гарачых слядах, праўда, ў Нарвегіі. Па гарачых слядах падзей 20-го года, в 21-м годзе. Бо хоць я фізічна знаходзіўся ў Нарвегіі, за палярным кругам, далёка ад Беларусі, але падзеямі усімі, якія адбываліся ў Беларусі, я жыў імі, і таму атрымаўся, я лічу, праграмны верш у гэтай кнізе. Але пачну я з першай часткі. Кніжка разбіта на 3. Эрас, вайна, біякінетыка. 3 часткі. 2 часткі, яны гавораць самі за сябе, пра што у іх. А біякінетыка – гэта вершы, якія аб'ядноўваюць адну і другую тэму. У гэтым раздзеле можна знайсці яшчэ пра фотаздымкі, вокладкі. Это мае уласныя на вокладцы франтальнай. Это неба над маім хутарам, ён тут хаваецца у дрэвах справа. А на апошняй это нарвежскія скалы, і я там падскокваю, як такі, разумееце, арыштант на 5-м дзесятку. Тут яшчэ мне толькі 5-й дзесятак. Вось. Таму да нашай такой кампактнай грамады сціслай пачытаю вам і тых вершаў. Пачну я з эротыкі. Якой, ну, здаецца мне,
Да мяне хіба што Караткевіч мае некалькі падобных вершаў і тэм. Я рабіў бы табе прыемнае, цалаваў бы, напрыклад, ножкі, спадзяючыся на ўзаемнае пачуццё і яшчэ трошкі. Думаю, ты была б задаволена, больш за тое, пела пад радасці. Было б табе мною ўсё дазволена, акрамя аднаго духам упасці. Бо жыць са мною, тым больш у любові, трэба моцныя воля і нервы. Я не люблю браць жанчыну з боем. Люблю любіць яе без пярэрвы. Я рабіў бы табе, жанчына, добра-добра, да радасных слёзаў. Толькі і ты памятай пра свайго мужчыну і час ад часу купляй яму новыя лёзы. Памятаеш, як на запалярных імхах цела тваё вялікае стомлена цалаваў, і як зусім нядзеля прыліку язык мой на ўлонні тваім палаў. Не думай, як прыйдзе час развітання, успомні сына, бацьку ягонага, і мяне, таго ж, хто даў табе крышку кахання. Перш чым аддацца да рэшты вайне, памятаеш маленькія жоўтыя кветкі на гары Кайзерварден і жоўты пылок на вуснах, і як ты у ролі німфеткі бярэш і песціш гулліва. Мой такі шматзарадны. Ну ясна, ясна, што цяжка занурыцца ва ўспаміны, калі навокал сумныя кветкі жыцця цвітуць. І ўсё ж мы перажылі з табою эксклюзіўныя нашы хвіліны. Няхай цяпер іншыя нашы прыблізныя перажывуць. Цёк жыцця. Ты так цячэш, бо хочаш, бо жадаеш і рук маіх, і фаласа майго, і пацалункамі ўсяго мяне жагнаеш, і языком бязлітасна яго ты накрываеш, як тыбецкім пледам, і потым прагна хочаш пракаўткнуць, схаваць яго ў бяздоннай шахце глоткі, каб ён назад не выслізнуў смаўжом. Так, так, цячэш, бо паліць даланю мне твайго міжножжа жыццядайны сок. О, пан Бог жыжаль, жарсці неспатольнай, які жыве ў тваім раскошным целе. Няхай з мяне ён вымкне прагу волі, як з вагінальнай цемрадзі паслед. Пра жыццё на дзве краіны, дарэчы, як і жыццё на дзве сям'і, а бывае ж і такое, праўда, гэта вымагае двойчы сіл. Это вымагае, разумееце, просто неймаверна колькі энергіі. Паміж дзвюх краінаў, паміж дзвюх любовяў я бягу адчайны, адзінокі воўк. Нельга мяне знішчыць, нельга абяскровіць. Паміж дзвюх любовяў Рагнарок.
Ну як яно? Нормально? Слухається. Еротичне. Ні, ну дякую. Я ще потримаю криху вашої уваги. Хорошо, да. Озаренок скажет гнилая европейская интеллигенция. Ну, хай поспробує. Я думаю, там, ну, конечно, коли пойдзе, это все, як би, простору магчыма, но я б ім раіў не крамаць эту тэму, лепш адмаўчацца. Гэта будзе самае з іхняга боку разумнае. Ну да. Сурагатная любоў. Ты эмацыйна смактала мой пальчик. Я цалаваў твой апушаны копчык. А ў выніку ў нас не нарадзіўся ні іхны мальчык, ні тым болей наш дарагі хлопчык. Я натхнёна ўгрызаўся ў твой паголены, ты акуратна рабіла мінет, але вось прыгода. Ты сталлю Золінген разам з валосікамі згаліла і мой імпэт. Мы час ад часу яшчэ сустракаемся, каб паказытаць эпітэлій нашых самотных цел, але ніколі мы ўжо не закахаемся. Так, каб нашай бясплоднасці ліквідаваць прабел. Ты спытала тады, навошта я адбіраю веру. Я адказаў, як заўсёды, прыгожым радком. Калі не пішацца, я эканомлю паперу, каб лішняе дрэва пусціць на прыгожы дом. Каханне пасля 50. У 50, як і ў 25, гатовыя любіць і нават закахацца і раздаваць з энергіяй нястомнай любоў сваю, жывую, бессаромна, валодаю я толькі тым адным, што ведаю, як цалаваць. Перадусім, таямніца простая ў мяне, любі заўжды, як быццам на вайне. Ты і яна, і ў вас адна хвіліна на ўсё пра ўсё і не забыць пра сына. Таго, які ўжо прыйдзе па вайне. Ды без цябе, паэт, ды без цябе. Яшчэ адзін верш. Ён натхнёны іменем адной маёй блізкай знаёмай, якая цяпер у Беларусі ў застенках. Это дачка маёй кумы, бо я меншай сястры, якая яшчэ школьніца, я яе хрысціў у вялейскім, не віленскім, вялейскім касцёле. Вось. І зваць яе Марго Ясэпкіна, якая сядзіць разам з мамай, ну, не ведаю, напэўна, у розных камерах, Цінай Клыкоўскай. Вось, ёсць такое прозвішча у нашым спісе, у спісе вясны, у спісе палітзняволеных. Вось такі лёс. І яшчэ заадно згадаю, сядзіць дачка з бацькам. Зараз у гэтым эмацыйным узрушэнні я не згадаю яго, я згадаю толькі, што ён быў у свой час, калі я стварыў групу, сарганізаваў з моладзі, я быў, вядома, старэйшы, мне ўжо быў 4-й дзясятак, 90-е гады.
моладзь збіралася вакол мяне. Ну, сапраўды, юнакі, дзяўчаты, некалькі дзяўчат, і адзін з іх быў гэтым, які потым стане бацькам і трапіць разам з сваёй дачкой у вязніцу, цяпер сядзіць. Я маю на увазе правы рэванш. Можа, хто чуў з вас такую групу моладзі. Што мы тады на той час паспелі зрабіць? Збіралі тады яшчэ, это толькі пачатак, сярэдзіна 90-х, толькі уладу захапіў гэты наш чорт. Вось, і мы некалькі разоў правялі 6 з паходнямі, там іншыя нейкія такія акцыі, вось, якія тады у нас, ды і цяпер лічыліся надта радыкальнымі, надта, значыць, актыўнымі, хаця жыццё паказала, што гэта якраз тое, што трэба было рабіць, ствараць і тым самым умацоўваць нашу грамадзянскую супольнасць. Ну, вось, дык вот да верша вяртаюся. Зваць яе Марго, і вот это одно імя так натхніла на такія радкі. Няма прыгоды ў тым, каб паўтарацца. Тым больш, барані Бог, перапяваць якога-небудзь Бродскага ў запале, ці там паводле коласа шаптаць, і то ледзь-ледзь, і на кароткіх хвалях. Таму, як і раней, скажу я ўслых, і голасам уласным, як ніколі, я ўрэжу барытонам так пад дых, што ў печках згаснуць палкія вуголлі. Няма прыгоды 5-й раз ісці і браць удзел, як быццам бы ў абранні. Не, лепш пакінуць іх сам-насам, утрысці, хай між сабой там шамацяць да рання, ігнор, няўдзел, байкот, эцэтэра. Плывём мы ў іншы бок, мяняем галсы, абрыдла нам усходняя сястра і ейныя крамлёўскія парнасы. Нядзельным ранкам і рвануў лясы, тым больш, калі надвор'е паспрыяе. Не трэба марыць аб няісным раі, турбуючы сівыя валасы на макаўцы. Лёс ведае пра ўсё, у ім ты ставіш роспісы нагамі на мокрай ігліцы і ў мхах, ты будзеш праставаць у ім кругамі і нават можаш там заначаваць, развёўшы палынцо пад мужным дубам, а ноччу схамянешся ты сукубам, у сне спужаны кінеш трэску ў жар, і раптам у душы аркестр трубны зайграе маршава прэлюдую стажар. Ігнор, байкот, няўдзелы да таго падобнае, тут не бракуе словаў. Хадземце ў лес, цудоўная Марго, там нас чакаюць восеньскія ловы. Так, ну вось так вось. Як яшчэ цярпення хапае? На слуханне паўгадзінкі, 35 хвілін прайшло, яшчэ можна. Яшчэ можна пачытаць трошку. Украинская. Нет, это не то, что вы подумали. Коли вы подумали. Любить тебя, рыжую-рыжую, у зялёнай-зялёнай траве, не дзесьці там под Парыжамі, а тут, у айчыннай журбе, любіць, як здаецца нялюблена, яшчэ ніколі і нідзе, у жоўта-блакітным лубене, прыпаўшы да белых грудзей.
Зараз шмат не буду, но 4 радкі дам. У гэтай кніжцы ёсць такі правакатыўны момант, які я палічыў патрэбным зрабіць. Я змясціў некалькі сваіх рускамоўных вершаў, а як жа куды ж ад іх дзецца, калі мовай валодаеш, яна там хоць і не асабліва ў актыўным, але ўсё ж такі тут недзе ў пярэдняй частцы галавы, так, існуе, што называецца, ў актыўнай памяці. Бо інтэрнэт, кантакты, заходзіш, рускай мовы там шмат, чытачы ў мяне рускамоўныя бываюць, і таму узнікаюць такія рэакцыі, адсылкі. А ў выніку з'яўляюцца і адпаведныя радкі. Ну, от, слухаючы нашу беларускую, паспрабуеце, потым мне скажаце, як яно ўспрымаецца рускае. Мне самому як аўтару не вельмі, мякка кажучы. І, відаць, заўсёды будзе ў мяне думка, трэба было мне вставляць іх у кніжку ці не. Натальи. Иногда в порыве вдохновения так приятно обмануть себя, утопая в облаке видения, образ твой в Фейсбуке находя. А теперь Валярыня, это присвячение. Целовать тебе до молозива, целовать тебе до крыві, каб ад гэткай любоўнай амброзіі ажываў падсасонны жвір, каб закраталіся каменьчыкі, вырастаючы ў валуны, а нячысцікі ўсе заенчылі б ад таго, што жывыя мы, да не проста жывыя, вечныя, да не так сабе, а наўздым, і жывём не як псы запечныя, а як дзёрзкі паўночны Рым, цалаваць цябе да малозіва на малінавым канапэ і пасля узаемнай эксплозіі разысціся па розных купе. Тело люблю твое, твердое, шчыльно люблю, шчыльное, груди твои могу пить ведрами у перапынках поміж зачинами, лагойские узвыши твоего тылу, доследую, нібы крыши у фрасінні, шукаю, цалуючы ў сонную жылу, і кудысьці яшчэ под покрывам скініі. Таямніца моя у твоим теле и открывается только мне, як открываются двери у целю, калі на их пырсне солнца промень. Люблю Беларусь, написала дёрзко, под роспіс отдавши груди свае. Галоўнае тут, каб не легла ў роскідку под ненавидный мне русский свет. Люблю. И нават калі не могу, метафорой проникаю у глыбіні любаснага агню, а ў ім канчальна рыкаю. Мембраны турбируют нашу істу. Мы пераходим наш звыш гукавую. Ты вырастаешь, и я расту, и смерть любовью перамагаю. В 19-м году
здарылася ў маёй біяграфіі даследчыца маёй, адна з даследчыц, там была яшчэ маладзейшая следчая, але вось следчая была, не натхніла мяне, а вось пасля таго, як мяне судзілі, прызначылі наглядчыцу, бо я на хатнюю хімію быў прысуджаны. І ось яна мусіла прыходзіць і кантраляваць мяне. Гэта, ведаеце, такая форма. Зараз многія з нашых асуджаных знаходзяцца на такой форме. І прыходзіла кантраляваць. Ну і вось, дарэчы, яна цудоўна валодала, ну, нармальна, скажем так, і беларускай. Вось. І аднойчы я зрабіў адзін з такіх перформансаў, прынёс ёй там ахапак кветак. Напэўна, гэта, я так спадзяюся, што гэта быў яе адзіны выпадак у жыцці, калі пад доглядны прынёс ёй кветкі. Вось. Яна тут, ну, аўтаматычна ці не, ці палічыла патрэбным, перайшла на беларускую, аддаць сюль, я ведаю, што на па-беларуску можа таксама гаварыць. Ну, і акрамя кветак я вось пакінуў яе ў гісторыі такімі радкамі. Таварыш майор міліцыі, толькі скажыце, зраблю вашае ўлонне выцэлую, як рыбы, дно караблю, вылюблю марфалогію вашай жаночай сутнасці. Ручкі, падпашкі, ногі там, і скончацца вашыя лютасці. Ну, вось такія вершы з раздзелу «Эрас». Всё чытаць не буду. Набывайце, і гэта будзе ваша багацце. Літаратурная частка другая, вайна. Ну, таксама многа не буду вас мучыць. Надта пра яе і так многа. Ну, некалькі. На парозе вайны. На парозе вялікай вайны за сваё не садзі тымчасовыя кветкі, не збірае запасы, як птушка ў валлё. Лепш правер, як працуе гашэтка. Развітайся зусім, без чаго пражывеш, перш за ўсё з чалавечым баластам. А ў кішэнь пакладзі самы ёмкі свой верш, самы класны. Не забудься, правер, як сядзіць на табе падагнанаю швачкаю форма. У люстэрка зірні, ці няма на ілбе незаслужаных шнараў мінорных. На парозе вялікай вайны за сваё хай звініць не медалька, а зброя. І ў яшчэ неасіплых салдацкіх грудзёх пераможная мроя. Наша кроў. Вось яна, булькае блізка-блізка, у сорнай артэрыі прухкага горла, рывочкамі, што хвілінна і сцісла, каб душа не памёрла. Кроў мая і маіх пакаленняў, якія былі і жылі тут, дае мне радасць, жыцця і натхнення і права правіць канчальны суд. Ды што ж нам,
Бояться криві життєдайної, нехай розплеща на захід і всход, кипіть хай і пеніться капітально, да помсти клічучи за свой род. А я напружу запошние силы, фронтальные тяглицы, рук и ног, каб наши жанчыны шаптали мне, милый, але каб кожнай свой дапамог мужчына. Не, кроў не вадзіца, свая тым болей, але мы гатовы аддаць яе, калі паўстануць гонар і воля, і вырвуцца пераможным крыкам з грудзей. Пасля іх памяці майго старэйшага сябры і калегі Васіля Яковенкі, аднаго з заснавальнікаў Беларускага народнага фронту. Пасля іх будзе цяжка сваім одумам жыць, працаваць без нацяжкі і радзіме служыць. Пасля іх будзе стрэсу, спрэчак, страху і слёз, найцяжэй будзе лесу, белым целам бяроз. Бо хоць грэх на асіне, плюс крывы агавор, помста прыйдзе, мой сыне, зазіраючы ў двор, і да тых, і да гэтых, што нібыта за нас, пасля іх несусветных прыйдзе волатаў час. Пасля іх будзе воля, волю згрэбсці ў кулак і змагацца з нядоляй, перажыўшы бардак кругавое парукі, каб завартае што, дык жа не, без прынукі, за расейскі пятак. Пасля іх будзе стрэсу, будзе гвалту ў драздах, поўны крах інтарэсаў і аншлагі ў судах. Пасля іх мы паўстанем. Альбо ляжем, як ёсць, пад расейскія танкі, як адзін ягамосць. Інтэрпрэтацыя Купалы. Зброя. Хто ты гэткі? Свой, тутэйшы. Чаго хочаш? Зброі лепшай. На што зброя? Здабыць волю, бо без волі гаўно доля. Зброі кажаш? Вазьмі зброю ў пастарунках таты Колі. Вазьмі ў схронах твайго деда. Вазьмі ў глебе тваіх продкаў. Сам зрабі з падручных сродкаў з дубу выстругай дубіну. Біць нахабную скаціну. Зброі хочаш? Бяры ў рукі, што патрапіць да навукі, ад газона манціроўку, ад шуканую падкоўку, цагліна ад кераміна, добра ляжа на грудзіну. Ствол рыфлёны, медны прэнт, важкі, дзейны аргумент. Хто ж ты гэткі? Свой, краёвы, дух гартую металёвы, годзе стогнаў, збродню прэч. Уздымаем помсты меч. Ну, это значит, уже пора завершаться? Ну. Я
адчуваю водар таямніцы і моцна прагну прыадкрыць яе і заклікаю са сваёй званіцы да перамогі ў вечнай вайне. Што? От, што б якое пачулася знаёмае? Мама ўжо такое ўжывае? Не. Ну, вось і гэта крышку нашу настрой наш расслабляе. На перадавой. Люблю прыгожае. Уставить и спустить. Люблю стабільны ход аддачы і потым, калі апусцеў ражок, заціхшы, даць перадыхнуць ствалу. Люблю. Хаця гэты радок хутчэй першую частку трэба было паднесці. Ну так. Поэзия штука такая, переливается, як... Угу. Як мы только ідзе, под якими режимами не сопротивлялись, ці хотя пробили спробы сопротивляться, так и под немецкой оккупацией уже хто, а мы начутыя пра яе, прынамсі маё пакаленне. Ды і нам цяперашні рэжым не дае забыцца. Але вось мой погляд, я рос і вучыўся па самых розных кніжках. Шмат я малых я ўжо гартаў часопіс, беларускі часопіс, цалкам беларускі, выдатнай паліграфіі, значыць, якасці. «Новы шлях» называўся, выдаваўся ён у Рызе. Каля 2 гадоў паспелі яго выдаваць пад немцамі. І ў адрозненне ад цяперашняй сітуацыі, дзе прапаганда ў кожную лезе, там прапаганда займала нямецкая, вядома. 2 першыя старонкі, а далей тэксты былі пра беларускае жыццё даўнейшае і актуальнае, которое тады тварылася пад нямецкай акупацыяй ў час вайны. Ну і вось, успомніўшы гэты часопіс, дык вось малым, калі я быў, я любіў выразаць, а потым я ўжо вырасшы студэнтам шукаў гэтыя выразаныя, а любіў выразаць гарматкі, танкі, значыць, іх нешта там ляпіць з гэтых малюнкаў нямецкай прапаганды з першых старонак. А потым стала зразумела, што гэта наша гісторыя, наш сёння, ну, конкретно сёння, каб знайшлі абвінавацілі ў апраўданні нацызму і всякіх астатніх ізмаў. Вось. Вось гэты верш. «Моя інкарнацыя справа». Да фатаграфіі ў часопісе «Новы шлях» 42-44 гадоў. «Моя інкарнацыя справа. Упэўнены, я тады лёг, забіты ў вясковай управе, і Аусвайс мне не дапамог. Сябры, хто дажыў да разгрому, фільтрацыю ў кэмпах ДП, грузіліся на паромы, каб болей ніколі не піць. Са студняў, з калодзежаў родных, з крыніцаў лагойскіх нізін, і ставілі ворагі стоды на месцы вясковых
адрын. Ды толькі законы прыроды інфернуму не адмяніць. У нас цяпер цяжкія роды, а выжывем, будем жыць. Можна я прысяду з вашага дазволу у нашай інтымнай абстаноўцы? Шановная грамада, колькі яшчэ патрываеце мяне? У планах праз 3 месяцы вяртацца ў Беларусь. І яны будуць ажыццёўлены, а вось ці змагу я зрабіць тыя справы, якія назапасіліся за апошнія 2 гады, як я не ў Беларусі. Гэта пытанне. Так што, калі сяду, то не проста... Нас же ж, бачыце, я кожнам з вас магу бачыць, з кожным пагаварыць. Это такія рэаліі, і таму спадзяюся, будзеце ўспамінаць толькі добрыя ўспаміны, і, кажу, не памінаць ліхам. Вас могут просто не пустить. Ну, гэта можа быць. Вот, і все. Ну, я памятаю тут пакуль да наступных вершаў, да галоўнага верша. Пакуль не перайшлі, скажу, што быў я тут літаральна 2 гады таму, у 24-м годзе, у Варшаве і ў Вільні прымаў удзел у прадмове. І страшэнна мне не спадабалася атмасфера, гэтыя папярэджанні, значыць, цэтлікі, там журналісты пыталіся вас здымаць, не здымаць. І напаўголасу, зніжаючы свой тэмбр, прыглушаючы свой барытон, чытаць там, карацей, таму што замальдаваўся, удзельнічаеш, я не ведаю, ці сама гэта прадмова зараз, пэўна, яе ўключылі як у гэты спіс, які яны там уключаюць. Всё гэта. Бо многія, хто прыязджаў, не толькі я, вярталіся ў Беларусі, таму такая, як бы ты ў вольным свеце, і разам з тым ты нешта напаўголасу, напаўшэптам выказваеш, інтэрв'ю не даеш, здымаць, як бы, таксама, мяне там здымалі, ёсць здымкі, але тыя выданні, якія прасілі, значыць, это... Цяпер з гэтым трэба сканчаць, кажуць. Інакш атрымліваецца, што гэта нешта, такі, разумееце, монстр, што ён нас дастае тут. Вось, таму я... Яшчэ адзін верш, яшчэ адзін. І завершым, у нас хай застанецца яшчэ час ужо на яшчэ больш на размовы зусім блізкія, інтымныя, у добрым сэнсе слова, інтымныя. Ці як тут сказаць? А то я вам тут начытаў інтымнага. Ёсць такі адзін з заняткаў, які я падтрымліваю і сам гэтым займаюся. Но не ўсе, некаторыя кажуць, што гэта мы тут добро нацыянальнае раскопваем. Мы, наадварот, яго
калі ўдаецца, значыць, мы яго вяртаем у абыходак. Я пра чорных так званых капальнікаў, хто зараз даступная тэхніка, гэта металашукальнікі, таму вось іншая справа, куды гэтыя там, калі нешта раптам знойдзецца вартае, куды натрапляе, ну, у любым разе, хай хлопцы, дзяўчаты капаюць. Калі нешта будзе знойдзена, яно пойдзе ў чалавечы ўжытак, а не будзе ляжаць і працягваць гніць у этой глебе. Ну, дык вот, як адзін з гэтых чорных капальнікаў верш. Маналог чорнага капальніка. На паўночным захадзе Літвы дрэмлюць валуны ў сваіх магілах, і пад зол, пад насыпкай жарствы сініць працёк шырокіх водаў Ніла. Я іду па высахлай раллі, апарат пішчыць без перастанку. Тут на кожны метр 2 вайны заляглі стралковай супраць танкаў. Дзесьці там, на поўдзень ад мяжы, за пасагам каралевы Боны пехацінцы гостраць штык-нажы. Пад прыцэл арта бярэ пероны, там вайна жывая. Вось цяпер, што не стрэл, то горы артефактаў, і знікае між людзьмі давер з кожным залпам новенькіх гарматаў. Я іду, сканірую груды, фальварковы свет сабе ўяўляю, дастаю з зямлі сляды арды і сябе надзеяй суцяшаю, што пакуль у нас няма вайны, россып звонкіх залатых дукатаў я знайду і лёгка без віны панясу іх радасны да хаты. Зашуканні доўгія, закоп цяжкі і няўдзячны ўміс міжсезоння. Толькі раптам сэрца на галоп перайшло, і я ляту прадонне. Ну і цэнтравы верш. І на гэтым завершым нашу сустрэчу. Апошні маналог альбо пастамент пад эшафот. Ад мортем на смерць. Частка першая. Постамент. Стою на поддоне, солдатам разуты. Нехай бы хто ляснуў, спыніўшы пакуты маей народа, які мяне церпіць. Нехай бы прыдумаў што-небудзь мой церцель. О, каб жа хто ведаў, як жыць гэта цяжка з мянушкаю бацькі і конскаю ляшкай. Уяўшы ўладу хлуснёй і падманам, збіраў я гадамі з падонкаў каманду ад тых, хто занадта глядзеў незалежна. З Драздоўскага мы выдалялі манежу. І вось рэвалюцыя. Выйшлі агенты, балёнікі, спевы і белыя ленты. Усё, што гадамі ляпіў я і клеіў, народнай нянавісці зорка галея, за пару гадзін перайначыла ўшчэнт, паставіўшы крыжык свой на пастамент, на той, на які я збіраўся падняцца, у бронзе і славе прыдворных паяцаў. Цяпер на паддоне драўляным стаю, і новы народзец я не пазнаю, але адчуваю, што гэты, як той,
мяне ненавідзіць усёю душой. Частка другая. Роздум. Я ведаю, скончу кістою драўлянай, бо на эшафот узыду замаўляны народам, якога ўвесь час ненавідзеў. Пяньковы канат, канчатковы мой выдзел. Я нават на ўласныя плюнуў законы, абы не пазбыцца. Улады і мамоны ніколі яшчэ не было, як пры мне. І нават на гэнай апошняй вайне, калі немчура беларускія школы адкрыла ў тутэйшых мястэчках і сёлах, было так. А я, каб Маскве дагадзіць, крамлёўскім бажыўся тутэйшых згнаіць, не даць ім падняцца, ні з мовай, ні з чым. Не бацька я быў ім, а подлы айчым. І вось я стаю на мяжы, за якой ненавість людская булькоча ракой. Мільёны майго намаўляюць канца. У Бога, у д'ябла шукаюць ганца, які прынясе мне апошнюю вестку. Як тысячам сёння прыносяць павесткі мае беззаконнікі нукеры ў хаты. Мной узгадаваныя душахваты за тое, што людзі сказалі. Пора пакінуць мне ўладу і выйсці з двара мной разбудаваных палацаў і хас. На падставе, што выйшаў мой час. Частка трэцяя. Эшафот. Зрабілі дыхтоўна. Ён свежай смалой сасновай рве нос мне, а над головой хістаецца пелька марскога канату. Дык вось ты які, час лагічныя расплаты, мяшаюцца думкі. Што ўспомніць? Ужо рыхтуецца кат мой, гвардейцы. Няўжо я 30 гадоў выкабельваў, каб так закончыць кар'еру? Вунь, Пушкін мастак малюе з вялікім натхненнем партрэт адзіны сапраўдны мой. Тут і паэт, той самы, які заклікаў і прарочыў. І першы мяне ненавідзеў за вочы, у якіх ён убачыў і зайздрасці зло, і позірк звярыны мой быццам гало у небе крывавым. Вось далі святло з пражэктараў тысячаватных. Сыны пад моцнай аховай, мае пацаны пазбеглі прысуду смяротныя кары. Але ж як счарнелі іх белыя твары. Глядзець, якіх бацька з пятлёю на шыі усцыцца ў штаны на свацновай вяршыні. Такога тэатру я ім не хацеў. О, лепш бы я неяк інакш звар'яцеў. Але не пры ўладзе, а дзесьці ў навінках. Народ будзе месяц гуляць на памінках. Частка чацвёртая. Конец. Апошняй хвіліны, секунды тик-так. Партрэт дамалёўвае Пушкін мастак. Старэйшы мой плача, малодшы знямеў. І сам я ад поту смярдзючага ўпрэў пражэктары тысячаватныя ў твар. Не, гэта ўздымаецца пекла, пажар. Бяруць мае рукі назад у замок. Нагамі ў жалезе не зробіш і крок. На мне прысмяротнае льну палатно. На ім чорнай фарбай ганебны кляйнот. Дзяржаўны злачынца зачытвае кат, судовы прысуд, як студэнт рэферат за ўсё, што зрабіў супраць нашай Літвы, за ганьбу і здзек, за зваротак на ты у нашай культуры, дзе ўнукі дзядоў
на «вы» называюсь, за родную кроў, пролітаю не на фронтах войны, за ўсё, што не мае продажнай цаны, за згублены час, за белмову, белліт, за наших адамаў, за наших ліліт, што не дажылі ў паняверца гадоў, і з турмаў і зон не паспелі на ўдо. Ну вось і канец. Праз павешанне. Край. Ганец ужо побач. Даруй, Мікалай. Дзякуй, дарагія. Фух. Ось так. Ну, а цяпер